Надзея Ясмінска, «Круглыя казкі». Адкуль з'явілася вясёлка? Кажуць, што калісьці наш свет выглядаў нудна і не надта прыгожа. У ім былі толькі два колеры – чорны і белы. На чорным небе свяціла белае сонца, у белай траве распускаліся чорныя кветкі. Часам фарбы зліваліся і давалі шэрае адценне, але ўсё адно радасці ад таго было мала. Але аднаго разу з неба ўпалі сем яскравых знічак. Калі яны дакрануліся да зямлі, то сталі маленькімі гномамі. У чырвоным, аранжавым, жоўтым, зялёным, блакітным, сінім і фіялетавым адзенні. Гномікі агледзеліся па баках і наморшчылі насы. Ім не спадабалася гэтая чорна-белая планета. Яны дасталі чароўныя кіёчкі і пачалі перайначваць наваколле на свой лад. Чырвоны гномік узяў на сябе спелыя яблыкі, маліны і трускаўкі. Аранжавы – сонца, апельсіны і агонь. Жоўты – лімоны і пясок. Зялёны – траву і лісце. Блакітны – неба і дождж. Сіні – мора і валошкі. Фіялетавы – слівы і пялёсткі бэзу. Але нешта засталося ранейшым. Напрыклад, ноч сказала гномам: «Я мушу пакінуць сабе чорны колер, бо ў мой час людзі спяць і вочы адпачываюць. Калі я раптам стану чырвонай ці жоўтай, яны проста не змогуць заснуць. А мы павінны заставацца белымі, каб паказваць дарогу ўначы», паведамілі зоркі месяц. «Калі мы станем сінімі ці фіялетавымі, нас ніхто не разгледзіць». Снег таксама захаваў свой бель, бо яго нават не бачылі. Ён ужо растаў. А многія звяры і птушкі проста спалохаліся гномаў і пахаваліся хто куды. Так бэзлівы зайчык скокнуў за купіну і застаўся ўлетку шэрым, а ўзімку белым. Калі гномікі скончылі працу, свет было не пазнаць. Маленькім чараўнікам захацелася пакінуць тут па сабе нейкую памяць. Яны пастанавілі зрабіць нябесны мост, які стане з'яўляцца пасля дажджу, як знак таго, што шэрасць можа змяніцца чымсьці прыгожым ды каляровым. «Цудоўная ідэя!» – усклікнуў чырвоны гном. «Мы зробім гэты мост, і ён будзе чырвоным». «Не, аранжавым», – не згадзіўся аранжавы гном. «Вось яшчэ, жоўтым», – запярэчыў жоўты гном. «Дазвольце, зялёным», – упарта прамовіў зялёны гном. «Не згодны, блакітным», – заявіў блакітны гном. «Ні за што, сінім», – выгукнуў сіні гном. «Толькі фіялетавым», – сказаў фіялетавы гном, – «і больш ніякім іншым». Упершыню гномікі ледзь не пасварыліся. Кожны думаў, што менавіта ягоны колер галоўны. Тады чырвоны гном, не спадзяючыся на згоду, сам зрабіў свой мост. Гэтак жа паступіў і аранжавы гном, і жоўты, і ўсе астатнія. Узнікла сем дух палосак. Пакуль усе спрачаліся, які колер лепей глядзіцца на небе, прайшоў дожджык, і палоскі склеіліся. Заззяла рознакаляровая вясёлка. «А хораша ж атрымалася», – узрадаваліся гномікі. «Няхай так і застаецца». З тае пары пасля дажджу з'яўляецца нябесны мост з сямю колерамі – чырвоным, аранжавым, жоўтым, зялёным, блакітным, сінім і фіялетавым. А гномы-чараўнікі паляцелі знічкамі на іншую планету, якую таксама хацелі напоўніць фарбамі.